Усіх вітаю, мяне зовут Ваня, канал Ваня ў Японіі, але сёння Ваня не ў Японіі. Мы у горадзе Ханой, сталіцы В'етнама. У Ханоі пражывае амаль усё насельніцтва Беларусі, а па плошчы як 10 мінскаў. Але па насельніцтву, эканоміцы, прамысловасці сталіца саступае гораду Хошимін, які на поўдні краіны. Нашыя дзяўчынкі засталіся ў Японіі. Ёшыка працуе, Анька вучыцца. Таму за нашу ўсю сям'ю адуваемся мы. Гультаі, якія не працуюць і не вучацца. Так, Юрка? Мы ідзем па раёне, які называецца стары квартал 36 вуліц. Ну, ці проста стары квартал. Даўным-даўно тут пачалі сяліцца рамеснікі і гандляры, і кожная з вуліц спецыялізавалася у нейкай канкрэтнай вобласці, таму ў назвы іх такія, што папяровая, срэбраная, ганчарная, ну і гэтак далей. Не ведаю, ці 36 вуліц, але квартал вялізны. Можна шпацыраваць тут некалькі гадзін. Дзесьці даволі акуратна. Прыгожыя дамы, дарагія гасцініцы, фірменныя магазины, але дзесьці все даволі проста. На вуліцы могуць і валасы пастрыгчы, і абутак пачысціць. Паглядзіце на дамы. Быццам дзіцячы канструктар. Все паналеплена розных колераў, вышыні. Не, мне як турысту гэта вельмі падабаецца, бо выглядае незвычайна. Галоўнай асаблівасцю з'яўляецца тое, што ўсе дамы вузкія, але шматпавярховыя і выцягнутыя ў даўжыню. Чаму? Таму што падаткі залежалі ад шырыні фасаду дома. Колеры розныя, у асноўным светлыя тоны, белыя ці жоўтыя. Пасля японскіх шэрых будынкаў маім вачам вельмі прыемна. Так, дамы старыя, шмат дзе фарба блазіць, трэшчыны, але звярніце ўвагу, як усё індывідуальна зроблена. Балконы, калоны, аркі, дзверы, вокны, усялякія вузоры. Японцам трэба вучыцца і вучыцца. Нягледзячы на тое, што вуліцы вельмі вузкія, у прынцыпе, людзей шмат, паглядзіце, які зялёны цэнтр. Усё ў дрэвах. Растуць яны, можа, не ў самых зручных позах, но тое, што не вырубляюць, за гэта рэспект в'етнамцам. Пасля шырокіх беларускіх праспектаў вам тут хадзіць будзе незручна. Бо весь тротуар заставлены байкамі. У Японіі таксама тротуары вельмі вузкія, ды яшчэ і ровары ездзяць, таму нам з Юркам не прывыкаць. А вось на дарогах проста жах. Хаос. У Китаі я пераходзіў дарогу паэтапна. Прайшоў одну паласу, стаіш чакаеш. Прайшоў яшчэ одну, стаіш чакаеш. Тут, наадварот, ніякіх палос няма, светлафоры для прыгажосці. Таму трэба перці, не спыняючыся. Але, як кажуць мясцовыя, трэба ісці не хутка, але ўпэўнена. Працуе. У Японіі рыкшы, а ў В'етнаме веларыкшы. Ну что, Юрка, покатаемся? Эй, ты некий зомбак сегодня. Пойдем. Не хвалюйся. Погодите. Галоўная славутасць Ханой – это, безумоўна, трафік.
байки, машины, яны просто паўсюль, перамешку. Ось. Сігналяць кожную секунду, але гэта мне нагадвае Кітай. І яны тут не злуюцца, не скардзяцца, а просто як бы папярэджваюць, што яны ось будуць рабіць нейкія манёвры зараз. Жыць у такім раёне я б, канешне, не стаў бы, але як турысту мне тут вельмі падабаецца. Так шумна, брудна, пах вельмі дрэнны, але вельмі атмасферна і каларытна. Мы ж за гэтым сюды і прыехалі, так, Юрка? Галоўнае, каб нічога не кралі і па галаве не білі. І ось такі наш нумар на наступні дні. Одна ноч со сніданком $30. Ось такий нумар. Ну, у Японії так само за таку ціну можна знайти щось, але гэта ці капсульний готель буде, ці просто ложок у агульному нумарі. А тут цілий табор циган може поміститися. Коли вы думаете, что тут буду спать я, вы помыляетесь. Тут будет спать пацан. Но будем мыться, будем мыться, отпочивать, а потом з раніцею знову знайомиться з городом. Все, добраніч. Спачатку можа скласціся ўражанне, што Ханой гэта вялікі мурашнік. Узкія вуліцы, дамы, людзі, байкі. Насамрэч тут ёсць і шырокія праспекты, і сучасныя раёны, і ціхія паркі з вадою. Дарэчы, Ханой перакладаецца як паміж рэкамі. Насупраць старога квартала знаходіцца возера Хуанкем. Гэтае возера не адзінае ў Ханоі, не самае вялікае, але самае вядомае і папулярнае месца для сустрэч, спатканняў, шпацыру, ранішніх зарадак. З гэтым возерам звязана адна легенда. Калі В'етнам быў пад прыгнётам Кітая, з возера выплыла вялізная залатая чарапаха і перадала меч рыбаку, які даў кітайцам па аднаму месцу, стаў нацыянальным героем, ну і заадно імператарам В'етнама. Потым чарапаха зноў выплыла і меч самастойна вярнуўся да яе. Таму возера называецца возерам вернутага мяча. А на дзвюх маленькіх выспах знаходзіцца храмы нефрытавай чарапахі. Адзін сімвалізуе яе галаву, другі панцыр. Летам у парку турысты хаваюцца ад спякоты, но у нас тут восень, надвор'е камфортнае, ды і дзень толькі пачаўся, таму доўга тут сядзець не будзем. Ідзем далей. Ну а дакладней бяжым. На іншым баку старога кварталу знаходіцца чыгуначная вуліца. Тут цягнік праходзіць у некаторых метрах, а дзесьці ў некаторых сантыметрах ад дамоў. Круто. Таму тут шмат турыстаў прыходзяць, і мясцовыя карыстаюцца гэтым выпадкам і робяць са сваіх дамоў вельмі такія мілыя кафешкі. Юрка ўжо хвалюецца. Яшчэ нікога няма, ўжо хвалюецца. Афіцыйна, я так разумею, тут хадзіць нельга. Паўсюль таблічкі, што небяспечная зона, паліцыя, стойце, не хадзіце, не здымайце, нічога нельга. Ну, але, як бачыце, без усялякіх праблем ходзім, гуляем, фотаем і гэтак далей. Ну, просто тут раніца, да яшчэ надвор'е такое не самае турыстычнае. Вось, шукаем кафе і будзем чакаць наш цягнік.
У інтэрнэце можна знайсці расклад цягнікоў, бо яны не так часта тут ездзяць. Але гэты расклад неправільны. Я вось заўважыў, што в'етнамскія сайты не спяшаюцца мяняць інфармацыю. Там рэстараны, музеі, там забаўляльныя цэнтры. Вот ужо канец 23-го года, а там меню ці цана за 2022. Ось. Але ў кожным кафе есть расклад, так што не праблема. Тут нават Wi-Fi паўсюль ёсць. Всё для турыстаў. Дарэчы, я накаркаў, што тут свабодна можна хадзіць. Прайшлі мы всю вуліцу, і тут мужчына ў пагонах сказаў: «Брэк адсюль». Я не ведаю, як гэта працуе, выбарачна ці як. Просто канкрэтна нам сказаў: «Вось вы, давайте». Я кажу: «Мы тут кафе знайшлі». Не хвалюю, все. Мы прайшлі з іншага боку, там, дзе пачалі наш паход. І там таксама ёсць такі блокпост, і кажуць: «Ніфіга». Можа, ім патэлефанавалі, ці што, не ведаю. Вось, мы зноў вярталіся сюды, і я ўжо ведаў гэты лайфхак. Тут ось те, хто валодаюць гэтымі кафе, яны проста праводзяць нас. Кажуць: «Не хвалюйцеся, будете сядзець». Я думаю, вся справа просто, што карупцыя. Просто гэтыя людзі потым пакладуць ему ў кішэнь там некую суму, і таму нас праводзяць. Чакаем цягнік. Мы ўжо некалькі разоў бачылі тут такія нетыпічныя для В'етнама будынкі ў заходнім стылі. Ось, напрыклад, гэты оперны тэатр. Такі, калі не Менск, дык Гародня, так? Ці Адэса з Кіевам. Не, гэта Францыя. І вось гэта Францыя. Кафедральны сабор святога Іосіфа. І вось гэта таксама Францыя. Гэта турма Хуало. Ці па-французску Le Maison Central. Вось, у канцы 19 стагоддзя гэта турма была пабудавана для в'етнамскіх палітвязняў, якія былі супраць французскай каланізацыі. Як і беларусы, в'етнамцы часта былі пад кімсьці. Доўгі час пад французамі, потым пад японцамі, потым зноў пад французамі, а потым сюды прыляцелі амерыканцы. І гэтую турму сталі выкарыстоўваць, каб трымаць запалоненых амерыканскіх лётчыкаў. У народзе празвалі Ханой Хілтон, такі в'етнамскі гумар. Цяпер гэта музей, які падзелены на дзве тэматычныя часткі. Адна пра лёс в'етнамскіх палітвязняў, другая пра жыццё амерыканскіх ваеннапалонных. І часткі гэтыя зусім розныя. Паказваецца, як французы жорстка катавалі в'етнамцаў, у чым мы не сумняваемся. А вось амерыканцы, мы бачым, да лекараў ходзяць і спортам займаюцца. Тут сумненні ўзнікаюць. Самым вядомым палонным быў Джон Маккейн. Вы, можа, памятаеце яго на амерыканскіх выбарах 2008 года. Яго бацька ў час вайны быў галоўнакамандуючым Ціхаакіянскім флотам ЗША, і в'етнамцы спадзяваліся на выгадныя перамовы. Але ў выніку ён прасядзеў тут 5 гадоў. Зразумела, што ў такіх музеях не весела, тэма сур'ёзная, інфармацыя падаецца суб'ектыўна, таму калі вы не цікавіцеся в'етнамскай гісторыяй, той вайною, я думаю, гэтая славутасць не абавязковая для вас. Мне, Юрка, ты ідзеш, мне больш цікава вось архітэктура, інфраструктура. Я хоць і беларус, але ў турмах яшчэ ніколі не быў. Таму было цікава, як гэта ўсё выглядае ўнутры. Зразумела, што выглядае страшна. Ось, знайшлі такое больш-менш падобнае да японскай кухні, каб хоць штосьці Юрка паеў сёння. А час зараз 12 гадзін, але Юрка яшчэ не перайшоў на в'етнамскі час, у нас розніца 2 гадзіны. Ён прачнуўся ў 5 гадзін раніцы і ўжо ў 10 гадзін кажа: «Все, я хачу есці».
Ось там такі вже криху зли. Все, смачно їсти. Ну а потім десерт. На десерт що? Морозиво візьмемо. Смачно їсти. А ось гэта, як нам сказали, найсмачніше морозиво у В'єтнамі. Тут шмат різних смаків, тим ліку і дивне для замежників. Там з горохом, рисом і так далі. Я з горохом їв у Китаї. Ну як їв? Один раз укусив, потім викинув. Повторять гэты досвід не будем. Юрка не стал ризиковать, взял шоколад. А я спочатку хотел взять таро. Это такая азиатская городина, ну, что-то подобное на бурак наш. Поміж бураком и бульбой, вот такое. А у них не было. Тому взял рис, ну, рисовые хлопья, что-то такое. Ну, так. Не, жартую, нормально. Хлоп'я так. Смак хлоп'яв, але ось яких мені не зрозуміло. Юрка, ну як, нормально? Да. Тебе готові там. Будеш? Ну як? Ну як? Дай емоцію. Ну так, ну якби, ну так. Тут сьогодні некие дитяче свято. Тут і гонщики вон там, і балерини, і кого тут тільки нема. У 30 хвилинах ад цэнтра горада знаходзіцца ганчарная вёска Батчанг, вядомая сваімі майстэрнямі і вырабамі ўжо больш за 500 гадоў. Да самой вёсцы мы не даехалі, але наведалі новы музей, прысвечаны вёсцы Батчанг і в'етнамскаму ганчарнаму мастацтву ўвогуле. Я думаў, ён у выглядзе гаршкоў ці ваз. Аказваецца, гэта ганчарныя кругі, на якіх вырабляюць гаршкі. Тут шмат розных экспанатаў, мне нагадвае больш кітайскі фарфор. На даху можна выпіць дарагую каву ці гарбату, пафотацца ў нацыянальным апрананні, ну і паглядзець на не самы прыгожы бок Ханоя. Таксама даюць магчымасць хуценька зрабіць штосьці самому і забраць з сабою. Мы дзеля гэтага сюды і прыехалі. Юрка нарэшце прачнуўся, узбадзёрыўся, але скончылася ўсё крыху драматычна. Калі мы памылі рукі, вярнуліся да працоўнага месца, Юркін кубак хтосьці ўжо скамуніздзіў. Мой геніяльны выраб чамусьці ніхто не крануў. Мне здаецца, што супрацоўнікі падумалі, што мы ўжо ўйшлі і проста выкінулі кубак. А калі мы паднялі шум, не захацелі прызнавацца. Тым не менш, Юрка забраў іншы, зроблены кімсьці раней кубак, так што ўсё нармальна. Ну, пакуль нармальна. Thank you. До наступного места мы приехали на такси. Мне мясцовые казали, что усе 100% таксистов, туристов дураць. Я вырашыў праверыць, паглядзеў у Google Map і, ну, карацей, дураць. Зрабіў там невялікія кругі. Сэнс не ў грашах, бо там грошы не такія вялікія. В'етнамскае таксі недарагое. Ну, просто на душы непрыемна, калі дураць. І доўга ехалі, шчыра кажучы. Галоўнае, што прыехалі. Дык вось пра таксі. Калі вы будзеце ў В'етнаме, шчыра раю, сервіс Grab. Ну, гэта аналаг Uber. Ось, ёсць і ангельская мова, алілуя, бо гэта не толькі ў В'етнаме, а ў некаторых іншых краінах працуе. Ось, там ужо цана фіксаваная. Ось. А куды мы прыехалі? А прыехалі мы ў гандлёва-забаўляльны цэнтр Сіці, які знаходзіцца пад гэтым жылым кварталам, ну, на кшталт нашай мінскай сталіцы. Спачатку паглядзелі крыху на рыбак, Юрка гэта любіць. Акварыум невялікі,
Уваход $10. Ну, прикладно, як у Японії. Ну, а потім хлопець адарвався. Юрка, в принципе, добрых эти 2 дні провел. Не плакал, не кричал, по музеям ходил. Так что нехай побесится. Пришел його час. А де він? Пойду шукать. Яны супраць струі ездзяць ужо з дзяцінства. Глядзіце. Налево. Давай. У нас уже вечер. Знайшли такое место. Просто уже вельмі стаміліся. Што было, то было. Нават і кафе гэта цяжка назваць. Место под ступеньками. Карацей. Замовили лапшу з мясом утки. Юрка кажа, што смачна, але такое цяжка грызці. Цвёрдае мясо. Што было за кадрам? Памятаеце кубак, які зрабіў Юрка? Ці ўжо не Юрка? Карацей, у выніку я его разбіў. А потым па плане нас яшчэ быў боулінг. Юрка цэлы дзень мне ўсё, дзе боулінг, дзе боулінг. Карацей, калі дайшоў час да боулінга, нас не пусцілі. Сказалі, што занадта малы хлопец. Ось. Але ён сёння задаволены, не разочараваны, бо, ну покажи, выйграў свайго Мікі Мауса, ось. Таму шчаслівы, дзіця шчаслівае. Баба, сакінца, місця тобі. Я памятаю. Ось з таким настроем, крыху стомленым, але задаволеным, мы ідзем у 3-й дзень. Нарэшце мы дабраліся да бухты Халон. Некаторыя турысты прылятаюць у В'етнам менавіта дзеля гэтага месца. Шчыра скажу, я даведаўся пра яго ўжо, калі купіў білеты. Так што, можна сказаць, пашанцавала. Я і не ведаў, што ёсць такі, ну, можна сказаць, вырай. Ось. І месца ўключана ў спіс спадчыны ЮНЕСКО. Вельмі прыгожа. Кажуць, тут 2000 выспаў. Будем проверять. Тут шмат розных тураў на дзень, на 2, на 3. Але шчыра скажу, што тут рабіць 3 дні, я не ведаю. Наш першы прыпынак пасадзілі на сланолкі, быў выбар, ці бамбукавыя лодкі, ці каяк, ці вось такія хуткія кацеры. Okay, everyone, are you ready? Let's go!
Карацей, я не зусім правильно зразумеў. Не быў выбар паміж кацерам, там, лодкаю і каяком, а просто пыталі, ці хочам мы паехаць на кацер. Мы сказалі, хочам, а ось цяпер быў выбар паміж лодкаю і каяком. Ну, я з камерою, а яшчэ і сын тут, так што на кацеры, ой, на кацеры кажу, на лодцы плывем. Вельмі насычаная праграма, тут толькі селі на борт, зноў ужо выйшлі. Цяпер мы наведваем некую пячору, ну не нейкую, а самую вялікую пячору у бухце. Называецца на ось так, прачытайце самі. А гэта перакладаецца як дзіўная пячора. Чаму дзіўная? Бо ўпершыню яе пабачылі французы там в конце 19 столетия. Ачмурели. Ну и как называть? Печору назвали дзіўная. У печору трэба падымацца, але больш стаім, чым падымаемся. Народу сёння шмат. Пячора складаецца з 3 частак. Першая зусім маленькая, другая больш, але не моцна ўражвае. А вось трэцяя сапраўды дзіўная. Прыгожая, ну і галоўнае вялізная. Самі пячоры файныя, пытанняў няма, а вось экскурсія па ім дрэнная. Самастойна мы прайшлі б за хвілін 15, тады як у групе мы патрацілі цэлую гадзіну. Чакалі астатніх, слухалі легенды, глядзелі на якую жывёліну падобны той ці іншы камень, пры тым, што было душна і все стаміліся. Але далей нас чакаў невялікі рэлакс. Все, приплыли мы до апошняга пункту. Гэта востров называется Титоп. Чаму так? Расскажу пазней. Карацей, у нас всего 45 хвілін. І ёсць два варыянты. Ці ідці на пляж купацца, ці падымацца наверх і глядзець зверху на всю гэту прыгажосць. Вось пока ідзем, думаем. Дык вось, чаму Титоп? Таму што гэтая выспа названа ў гонар савецкага касманаўта Германа Титова. Ёсць две чуйкі. Першае, што калі упершыню Титов быў тут з Хошымінам, Хошымін прапанаваў касманаўту пакупацца вось на гэтым пляжы. Для Хошыміна гэта быў жарт, но для Титова гэта быў выклік. І Хошымін быў такі ўражлівы, што вось сказаў: назову гэтую выспу ў гонар цябе. Другая чуйка, што калі Герман Титов быў тут у апошні раз, яго не пусцілі на яго же остров. Ну, не пусцілі бясплатна. Ну, яно і зразумела. Ён же Титов, а выспа называецца Титоп. Ну, добра, што не тык-ток. Я планаваў, взяў з сабою плаўкі, толькі не сваі, а Юркіны. Ну, хаця б хтосьці з нас яшчэ працягне лета. Все, Юрка пакупаўся, але у яго гонар выспу не называюць. Апошняя частка праграмы нашай сёння гэта нейкі сансет-паті. Я так боюся, што ніякага сансета сёння не будзе. Хаця, ў прынцыпе, сёння увогуле сонца не абяцалі, а яно у першую палову дня было. Так што, в прынцыпе, нармальна. Ідзем глядзець сансет.
Сансет-паті па-в'етнамску гэта віно, гарбата і дыскатэка 90-х, пад якую ніхто не хацеў танцаваць. Добра, што потым прыйшлі індусы, паставілі сваю музыку і хоць неяк запалілі танцпол. Не люблю я групавыя туры, але на таксі ехаць больш 100 кіламетраў у адзін бок таксама не варыянт. Мы пераплацілі $30, каб ехаць не на вялікім аўтобусе на 40 чалавек, а на маленьком комфортном бусе на 15. Але палова былі кітайцы, таму пра камфорт мы адразу забылі. Што кранаецца бухты Халонг? Лепей правесці тут 2 дні, бо адзін дзень вельмі насычаны і пад канец танцаваць ужо моцу няма. Ну, калі вы толькі не індус. Good morning, В'етнам! У нас сёння апошні паўнацэнны дзень у Ханоі. Завтра ўжо вяртаемся ў Японію. Таму сёння дабіваем асноўныя славутасці сталіцы. У асноўным гэта будуць храмы і камунізм. Давайте з камунізму і пачнем. Ну, хутчэй пачнем, хутчэй скончым. Вось Ленін, ну а дакладней Ленін. Калі ёсць Ленін, значыць павінен быць і маўзалей. Толькі для свайго в'етнамскага Леніна. Праект савецкага архітэктара. Цікава, што сам бацька в'етнамскай рэвалюцыі наказваў яго краміраваць і пахаваць прах у 3 частках краіны: на поўначы, поўдні і цэнтры, дзе нарадзіўся. Але камуністы не былі б камуністамі і зрабілі ўсё наадварот. Зрабілі з дзеда чучала і выставілі на паказ турыстам. У сам маўзалей мы, вядома, не пойдзем, а працягнем шпацыраваць ось па гэтай галоўнай плошчы Бадзінь. Все нормально. Плошча як плошча. Такая звычайная для любога савецкага горада. Дарэчы, гэта такая спецзона. Ось тут правяраюць рэчы. Такія злыя, грубыя цёткі нам трапіліся. Ось увогуле в'етнамцы вельмі такія добрыя, усмяхаюцца. Ну, шчырыя, мне так здаецца, я не ведаю. А ось калі мы кажам пра армейскіх, ось памежнікі ў аэрапорце, ну просто такія каменныя твары, непрыемна глядзець на гэта ўсё. Добра, пра пазітыў. Я тут больш не на маўзалей прыйшоў глядзець, а на будынкі вакол плошчы. Гэта будынкі яшчэ 19 стагоддзя, іх будавалі французы. Зараз гэта амбасады, там міністэрствы розныя, а галоўны будынак ось там. Мы зараз туды ідзем. Гэта прэзідэнцкі палац. Што, Юрка? Ну што, пойдзем. Прэзідэнцкі палац гэта дзеючая рэзідэнцыя. Таму турыстаў пускаюць толькі ў канкрэтнае месца. Бачыце, туды ўжо ісці нельга. І фоткаць можна гэты палац толькі так. Аператор. Сюды. Ось толькі з гэтага месца. Куды? Ось з гэтага месца. Пайшлі кітайцы. Вельмі шумно, зараз будуць тут харкацца, рыгацца і так далее. Вельмі шумныя ўсе. Не дадуць мне вам все расказаць, я паспрабую. Все, добрый момант. Карацей, Хо Чі Мін адмовіўся жыць у рэзідэнцыі і сказаў, каб яму пабудавалі такую звычайную хату. Толькі з 2 пакоямі і без туалета. Насупраць рэзідэнцыі. Ось зараз я вам покажу. Опа. Ось хочуць сказаць, што тут жыў Хо Чі Мін. В таких умовах. Ну, жыў і жыў. В прынцыпе, мне ад гэтага ні цёпла, ні халодна. Але тое, што адсутнічаў туалет, ну,
маўляў, што ён такі самы, як і ўсе астатнія в'етнамцы, ну проста куды ён хадзіў? Пра жыццё Хо Чі Міна можна паглядзець, паслухаць вось у гэтым музеі Хо Чі Міна. Давайте вам проста адзначу, што ён ёсць, а вы ўжо неяк самі яго наведаеце. А вось што я хачу паглядзець, гэта Ханойская цытадэль. А яна ўжо ў спісе спадчыны ЮНЕСКО, а для мяне гэта важна. Але мясцовы кажуць, што ўнутры там амаль нічога няма. Ну, зараз праверым. Шчыра кажучы, яны мелі рацыю. Ад гарадской крэпасці амаль нічога не засталося, а статус ЮНЕСКО цытадэль мае за ценнасць археалагічных раскопак на яе тэрыторыі, якія пацвярджаюць важную ролю крэпасці ў тысячагоднай гісторыі горада. Таму, калі ў вас не так шмат часу, можна прайсці міма. Адзінае, што хоць неяк засталося ў добрым стане, гэта паўднёвыя вароты, якія вялі ў забаронены горад. Цікава, што ў 20 стагоддзі тут была вайсковая частка, што таксама можна назваць забароненым горадам. І толькі ў 2010 годзе цытадэль стала даступнаю для турыстаў. Ну а цяпер ад камуністычнага пераходзім да духоўнага. Я спачатку думаў у дэталях паказаць вам усе храмы, якія мы сёння наведалі, а наведалі мы 4. Але потым падумаў, што вам ужо ў канцы такога доўгага відэа будзе нецікава, што там за храмы і каму тут моліцца. Таму караценька мае ўражанні. Будыйская пагада на адном слупе ці тысячагадовая пагада. Выглядае міла і незвычайна, знаходзіцца каля маўзалея, таму падысці на хвіліну і зрабіць фота можна. Пагада Чангкуок. Ужо маштабней, старажытней, таму можна тут правесці не хвіліну, а хвілін 5. Атмасферна, асабліва для тых, для каго будыйскі комплекс экзотыка. Храм Куанхань. Мы яго наведалі толькі таму, што гэта даоскі храм, а я такіх яшчэ не бачыў. Паглядзелі, нічога не зразумелі і пайшлі далей. Храм літаратуры. А вось гэтае месца мне вельмі спадабалася. Храм канфуцыянскі, у кітайскім стылі, такі горад у горадзе. Паркавая зона, што дае магчымасць хоць крыху забыць пра в'етнамскую мітусню. Знаходіцца ў баку ад асноўных славутасцяў, але не вельмі далёка, таму раю зрабіць невялікі круг і зайсці ў парк. Юрка прыляцеў у В'етнам, каб паесці наш беларускі шашлык. Скажу увогуле пра ежу, нягледзячы на тое, што японская, в'етнамская кухня яны азіяцкія, і аснова тут што там, рыс, лапша, мяса, рыба, смак вельмі адрозніваюць. Лапша такая тонкая, мяккая, у роце адразу тая, в'етнамская. А рыс такі выцягнуты, а ў Японіі ён такі круглы. І яшчэ асноўнае адрозненне гэта травы. Тут часта дадаюць мяту, базілік, наша шчаўе. Ось. І ўсё гэта яшчэ паліваюць лаймам. Я такі гурман пераборлівы, але мне в'етнамская кухня спадабалася. А мы елі розныя. Там і 2 даляры за порцыю, 5 і 10 у розных месцах. Нават вулічную ежу таксама смакавалі. Хаця ёсць рызыка, ўсё ж такі тут праблемы з санітарыяй. Ну мы з Юркам ужо азіяты, у нас імунітэт. Пакуль плывем, падзялюся агульнымі ўражаннямі. Стары квартал падобны да беднага раёна Кітая. Людзі шумныя, бестактоўныя, дакучлівыя, але не агрэсіўныя. А вось у гандлёвых цэнтрах ровень паводзін амаль японскі. Ну, хаця там і цэны суадносныя. Дарэчы, пра цэны. Я думаў, тут усё бясплатна раздаюць, усё ж такі сацыялізм у краіне, а аказалася крыху танней за Японію. Ну, прыкладна як у Беларусі. Так што арабскімі шэйхамі мы сябе тут не адчулі. Шмат людзей разумеюць ангельскую мову, чаму я быў здзіўлены і вельмі рады, бо думаў, што буду тут на пальцах размаўляць. Так, вельмі моцны акцэнт, але
вялікі словны запас. У гэтым плане турыстам тут прасцей, чым у Японіі. Надвор'е. Нам сказалі, што тут ідэальна гэта сярэдзіна кастрычніка. Ну, сярэдзіна нас не атрымалася, мы прилетелі ў апошні дзень кастрычніка. Я ўсё бачу. Ось. Ну і сапраўды класна надвор'е. Так, першыя 2 дні неба было шэрае, дождж быў, але мы былі ў таксі, так што не лічыцца. Вчора половодня было ясно, сёння увесь дзень ясно, за 30, спякотна, хух, круто. А ўжо ў лістападзе пачнецца сезон дрэннага паветра, бо тут вакол горада шмат заводаў і зімой яны вельмі моцна працуюць, тут нечым дыхаць і сонца няма. А летом тут сезон дажджоў капітальна. Таму вось, калі думаеце прылетаць, прылетайце ў кастрычнік. Так? Так. Ей. Папа, Юрий-сан, さっきのホテルのさ、人さ、ジャンプするのできる。Не, давай з разбег. Так не здужиш. Стомився. Ну, зараз поедем на такси. Я вот думаю, может нам взять не машину, а байк? А? Небяспечна, ну мы ж уже амаль мясцовыя. Так, Юрка? Thank you. Юрка, бай-бай. Каб вы не думали, что Ханой это только старый квартал. Ось бывает такое. Ну не могло быть без обломов. Приехали мы, значит, до гандлёвага цэнтру Лотте, каб поглядеть на город сверху, как раз заход солнца, и каб дзіцё пагулялася ў сваіх этой кальмары. Кальмару мы не нашли. Юрка расчарованы сидит, носом хлюпая. И оказывается, мы не у той Лотте заехали. Их тут некалькі. А ў гэтым пляцоўкі гляду няма. Таму я так само расчарованы сижу, носом хлюпаю. Ну ёсць як ёсць. Просто уже стаміліся. Фух. Не ведаю, ці зайшоў вам такі фармат. Відэа доўгае, так, но мы з вами доўга не сустракаліся. Таму, калі спадабалася, ставьте вялікі палец вверх, пишите комменту. Подписывайтесь. Идите в зону. Ну, а покуль. Покуль. Покуль.